Розы вуліца. Мягкие, пухнатые камяки снегу падают с долу. Люксембург. Розы вуліца. Обмяклые у пуховиках алкаши паўтараюць рух камякоў на скрыжаванні з Лермонтова на рагу побач з культавай крамай. На апошнім паверсе Сталінкі створаныя все умовы для назірання і аналізу падабенства дзіўных атмасферных з'яваў. Люксембург – гэта лепшы раён гораду і, натуральна, цэнтр Еўропы і талерантнасці. Тут жывуць прадстаўнікі ўсіх літаратурных саюзаў, хаця нарадзіліся ўсе ў саюзе адным. І частка так любіць 4 літары, якія збярог білет камсамольца, другая з імпэтам 4 літары шле на 3, не ўсе з якіх зычныя. У доме насупраць 3/4 стагоддзя назад на аднаго жыхара стала меней. Добрае хутка знікае, як мяса з прылаўкаў цяпер. Унучку паэта Нацдэма тут 90-м згвалцілі 3 жаўнеры, 2 з Ленінграду і 1 з Даўгаўпілса. Братэрства народаў здараецца ў розных праявах. Праз 10 год знік іхні сусед, падтрымка і апора. І ён добра ведаў кошт 5-літарных словаў, грант і адкат. Але ў год 3 нулей, бачна, баланс не сышоўся. Цяпер там жыве адзінокая пані з філфаку. Кола гісторыі, можна сказаць, замкнулася. Яе маленькі байструк цяпер гуляе ў танчыкі дзетак, унучкі і часта так голасна кажа: «Мама, я буду ваенным!» Але разумення паміж пакаленнямі ад часу Сакрата болей не стала. Суседка чуе той маніфест, крышыць цыбулю на кухні і плача. У прынцыпе, увесь свет адна вялікая вуліца Розы Люксембург.